У Мёрзскім домі культури у пятніцу 3 студзеня прайшоў фестываль рэлігійнай песні «Зорка Бэтлеему». У ім прынялі ўдзел прадстаўнікі 8 парафій Віцебскай дыяцэзіі, адна парафія з Мінска і прадстаўніца пратэстанцкай царквы з Мёраў. Дэвізам фестывалю былі словы «Спяваем усім сэрцам». Першай у конкурсе выступіла парафія святога Андрэя Баболі з Полацка. Другой выступала моладзь з парафіі Святой Тройцы ў Глубокім. Затым Анжеліка Гоч прадставіла царкву хрысціян веры евангельскай «Благодать» з Мёраў. Потым свой талент показала моладзь з верхнязвінскай парафіі нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. А Злата Ярашевич адна годна прадставіла парафію святого апостала Юды Тадеуша ў Лучаі. Пасля невялікага перапынку, на якім дзеці маглі пачаставацца печывым і гарбатай, адбылася другая частка конкурсу. У ёй першай выступала моладзь з браслаўскай парафіі нараджэння Маці Божай. Затым Крысціна Багушевіч прадставіла на конкурсе парафію святого Міхала Арханёла ў Варапаеве. З'явілася слова майго Бога, народилася сповнення дорога.
Пасля выступілі прадстаўнікі Шаркаўшчынскай парафіі ўзвышэнні Святого Крыжа. А затым свой талент показала моладзь з парафіі святого Францішка Асісскага з вёскі Копішча, якая зараз уваходзіць у мінскі мікрараён Уручча. У чистеньком поле пастушки бывали, то диво видали, то ярко светит, где люди на земле, до Христа свой шлях нашли. А завяршыў конкурс выступ гаспадароў. Моладзі з мёрзскай парафіі ў небаўзяцце на свячэйшай панны Марыі і святога Езафата Кунцевіча. Пасля абеду, які прайшоў у школьнай сталоўцы, адбылося ўручэнне дыпломаў і падарункаў. Напрыканцы да ўдзельнікаў фестывалю звярнуліся біскуп Олег Буткевіч і ксёндз Андрэй Кулік. Не так просто, да, сярод такой колькасці, такого ўзроўню тых, хто выступаў на сцэне, вылучыць, да, кагосьці лепшага. Але незалежна ад таго, што тут вызначыла журы, памятайце, што вы ўсе былі супер, малайцы. Запрошаем за год вас
ваших суседзяў, вашых сяброў, усіх, хто хацеў бы паспяваць альбо проста паслухаць ваш добры спеў, цудоўна разам правесці час. Усіх чакаем у Мёрах. А на завяршэнне ўсе ўдзельнікі падняліся на сцэну і разам выканалі калядную песню. Не